Мяркуем з экспертам вось гэту дату 17 верасня ў Беларусі, калі афіцыйна цяпер адзначаюць дзень народнага адзінства. Свято уведзенае Лукашэнкам у 2021 годзе паводле ягонага ж указу. Сёлета Александр Лукашенко выкарыстаў яго як падставу, каб зноў загаварыць пра так званых вонкавых ворагаў і асабліва жорстка заклікаў ідэолагаў да прапаганды. На сустрэчы з праўладнымі гісторыкамі і экспертамі Лукашенко заявіў, што трэба перарваць гады маўчання і больш апавядаць пра цяжкае жыццё ў заходняй Беларусі ў складзе Польшчы. Наши люди должны знать, что белорусов грабили, пока этническая Польша процветала, расцветала, что наши ресурсы вывозились, а крестьянин, который трудился на износ за гроши, жил в нищете и под страхом плетки. Эта плетка опускалась на каждого, кто пытался бороться за свою веру, язык, за свою культуру. Асобны акцэнт Лукашенко зрабіў на адукацыі. Ён адкрыта заклікаў з маленства ўкладаць у галовы дзяцей патрэбную версію гісторыі. У сваёй прамове Лукашенко згадваў польскія турмы, якія ў той час былі перапоўненыя беларускімі патрыётамі, і сцвярджаў, што нашая нацыя знішчалася духоўна і фізічна. Александр Фрыдман, палітычны аналітык, гісторык з намі на відэасувязі. Спадар Александр, добрый вечар. Вечар добры. Добрый вечар, вітаю. Як вы ацэньваеце 17 верасня? Што гэта за дата для вас? 17 верасня гэта, безумоўна, гістарычная дата, але яе трэба разглядаць у адпаведным кантэксце і пачынаць трэба з сітуацыі ў міжваенны перыяд з пактам Молотава-Ріббентропа, вядомы таксама як пакт паміж Гітлерам і Сталіным, потым падзел Польшчы, напад Польшчы фактычна падчас гэтага пакту, далей 1 верасня напад нацысцкай Германіі на Польшчу, ну і 17 верасня гэта ўжо наступны этап уступлення савецкіх войскаў на тэрыторыю ўсходняй Польшчы, то бок тыя тэрыторыі, якія сёння вядомы як заходняя Беларусь, заходняя частка Беларусі. Ну, што тычыцца рэжыму Лукашэнкі, то ім падабаецца толькі апошняя частка, і вось менавіта савецкую інтэрпрэтацыю гэтых падзеяў яны ўзялі на ўзбраенне і актыўна прасоўваюць. Але факт не аспрэчыш, беларусы ўз'ядналіся тады ў одну акупаваную праз Расію, праз СССР краіну, так, але ўз'ядналіся в адзін нейкі маналіт. Што ад гэтай даты застанецца ў новай Беларусі? Будзем адзначаць ці проста прыгадваць? Прыгадваць гэтую дату трэба абавязкова. Гэта гістарычныя падзеі, гэта важныя падзеі, сапраўды, гэта аб'яднанне тэрыторыі Беларусі, дзе жыло пераважна этнічнае беларускае насельніцтва ў складзе Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Там, конечно, падзеі гістарычныя, тут няма пра што спрачацца. Але трэція падзеі трэба разглядаць у кантэксце. І галоўнае, калі мы займаемся вывучэннем гістарычных працэсаў, трэба ўсё ж такі спрабаваць шукаць супольную мову з суседзямі. Падзеі, якімі яны б жахлівымі не былі, яны павінны аб'ядноўваць, а не раз'ядноўваць. Зараз жа мы назіраем, што вось гэтая вельмі спрэчная гістарычная дата, я падкрэсліваю ў нейтральным сэнсе спрэчная, яна выкарыстоўваецца для таго, у прапагандзе, для распаўсюджвання антыпольскіх настрояў, распаўсюджвання антызаходніх настрояў. То бок гэта не свята яднання, гэта свята раз'яднання, якое пагаршае стасункі з суседзямі. Ну і, канешне, калі мы будзем глядзець у будучыню, мне цяжка ўявіць, што добрыя стасункі паміж Беларусю і Польшчай, калі ў Беларусі па-ранейшаму будзе так адзначацца 17 верасня, і адначасова з гэтым будуць прасоўвацца антывыразныя антыпольскія наратывы. Лукашенко сёння заявіў, тут цытата: «Турмы былі перапоўненыя беларускімі патрыётамі, нацыя знішчалася і духоўна, і фізічна самым жорсткім спосабам». Падаецца, свой жа рэжым узурпатар апісвае, а не толькі рэчаіснасць міжваеннай заходняй Беларусі. Ці яму гэта не муляе, і ўвогуле вось тыя, хто яго слухаюць, ці яны не заўважаюць гэтай такой сатанінскай іроніі? Я думаю, што яны не заўважаюць, яны асабліва не разважаюць нават над сэнсам таго, што ён там прамаўляе. Ну, канешне, асабліва дзіўна гучаць, канешне, рэчы пра тое, што на тэрыторыі заходняй Беларусі забаранялася беларуская мова, не было адукацыі на беларускай мове, і гэта слушна. Насамрэч, гэта так, палітыка паланізацыі, яна ж сапраўды правадзілася.
Але на якой мове гэта все Лукашенко робіць? Ён гэта робіць усё на рускай мове, і мы ж дакладна ведаем, як выглядае справа з беларускімі навучальнымі установамі, з установамі на беларускай мове у самой сённяшняй Беларусі. Ну а калі ўжо казаць пра тых людзей, якія ў Польшчы знаходзіліся за кратамі, ну безумоўна, Польшча до 30-х гадоў не была дэмакратычнай дзяржавай, гэта быў аўтарытарны рэжым, там былі палізняволеныя, і было іх шмат. Ну давайте прыгадаем, што адбывалася адначасова з гэтым у савецкай Беларусі. 37 год, 38 год, курапаты, ну гэта ж усё не пасуе Лукашэнкі. Раскулачванне, калектывізацыя, знак бяды, так, все апісана. Калі казаць канкрэтна пра палітычныя, так, вымярэнне, так, сённяшняга этого свята і антыпольская рыторыка Лукашэнкі сёння, это нешта тактычнае, звязана з апошнімі падзеямі, што там Польшча закрыла мяжу, паблытала яму карты ў дыалогу з Пекінам, ці все-таки гэта ўжо такі стратэгічны закид, так, бо сёння ён казаў пра дзяцей, што дзеці должны знаць. Маладое пакаленне трэба так, вырошчваць на гэта. Бо гэта некая стратэгічная ягоны, вось так, і эта антыпольская рыторыка будзе з'яўляцца далей ўжо, толькі ў падручніках там і гэтак далей. Як вы думаеце? Я назіраю вельмі уважліва вось такімі сімвалічнымі датамі, што адбываецца ў гэтым кантэксце. І вось у Лукашэнкі вось 20-го года, 21-го асабліва, назіраецца абвастрэнне падчас пэўных датаў. Калі гаворка ідзе пра 9 траўня, дзень перамогі, ну, звычайна ўзмацняецца антынямецкая накіраванасць, шмат антынямецкіх наратываў, параўнаннем з нацыстамі. Ну, можа, у гэтым годзе іх было не так шмат, але вось 21-22 год, там сапраўды гэтага было вельмі шмат. Ну а 17 верасня, безумоўна, паколькі гэта свята, што б там не казалі дзяржаўныя прапагандысты, галоўны чыннік гэтага свята гэта антыпольская накіраванасць. Вось калі пачуць там тое, што распавядае Лукашенко, то мы бачым, што вось увесь гэты перыяд, калі заходняя Беларусь знаходзілася пад уладам Польшчы, ён апісваецца выразна адмоўна, толькі дрэнныя рысы. Ну, гэта, канешне, мягка кажучы, спрэчнае адлюстраванне падзеяў. Так, это былі вельмі цяжкія часы і супярэчлівыя часы, але вось так апісваць іх, як апісвае іх Лукашенко, ну, гэта прынамсі вельмі спрэчна. Гэтым разам, мне падаецца, было так, незалежнасці ад таго, ці зачыніла Польшча мяжу, было б гэтае абвастрэнне ці не, было б гэтае абвастрэнне паміж двумя краінамі, усё роўна гэтая антыпольская рыторыка сёння была. Сёння, у сённяшнім кантэксце, калі зачынена мяжа і невядома, ці яна ўвогуле адчыніцца бліжэйшым часам, то, канешне, гэта паўплывала ў пэўнай ступені і надало прамовам Лукашэнкі, думаю, дадатковую антыпольскасць. Але антыпольскасць была бы ўсё роўна ў незалежнасці ад таго, што б адбывалася. Спадар Александр, мы бачылі, да чаго давяла антыукраінская прапаганда ў Расіі, гэтая антыукраінскасць, якая проста сачылася з усіх расійскіх дзяржаўных тэлеканалаў. Нават некаторыя людзі не разумелі, як увогуле можна кожны дзень гаварыць нешта. Пачынаючы з 2014. Так, менавіта. І ў 8 гадоў і ў 22-м годзе паўнамаштабнае ўварванне супраць нашых паўднёвых суседзяў. Вось гэтая антыпольская такая гістэрыка, якую узносяць, што цікава, нібыта ў абарону беларускай мовы міжваеннай Польшчы, канешне, ўсё на расійскай мове, сама беларуская мова пераследуецца, сёння сведчанне было ў эфіры пра пераслед у калоніі за беларускую мову. Ці ж гэта не супраць чаго выступаў Лукашенко нібыта, так, кажучы пра заходнюю Беларусь міжваенны перыяд. Тым не менш, вось небяспека нейкіх агрэсіўных рэальных дзеянняў і прапаганды ад словаў да чынаў. На вашу думку, ці няма тут нейкай такой небяспекі, што лукашэнкаўцы хочуць настроіць беларускае грамадства, у тым ліку ў нейкіх будучых мабілізацыйных мэтах, для таго, каб у выпадку нейкай рэальнай вайны, рэальнага канфлікту грамадзяне Беларусі вось лічылі, што палякі гэта іхныя ворагі. Гэта ідзе менавіта ў гэтым накірунку, но я думаю, што тут не атрымаецца. Чаму не атрымаецца? Калі мы возьмем вашае параўнанне з Расійскай Федэрацыяй, з Украінай, якія наратывы выкарыстоўвае Расія? Яна выкарыстоўвае нацысцкі перыяд. Там вось тэма нацыстаў, бандэраўцаў, як памагатых нацыстаў, яна вельмі моцна прысутнічае. Гэта стрыжань расійскай антыукраінскай прапаганды. І вось гэты перыяд, ён эмацыянальна знакомы насельніцтву Расіі. І таму
гэта тое, што ім знаёма і тое, што ім зразумела і што ў іх выклікае адпаведныя асацыяцыі. Таму працаваць вось на гэтай глебе досыць лёгка, і расійская прапаганда робіць гэта сапраўды паспяхова. Выпадак Лукашэнкі 17 верасня ён больш складаны. Бярэцца падзея, якая, ну, канешне, тым людзям, якія цікавяцца гісторыяй, яна вядомая, але ў беларускай культуры памяці гэтая падзея, яна не адыгрывала сур'ёзнай ролі. Для большасці беларусаў гэтая дата 17 верасня вельмі далёкая. І сёння мы ў 2025 годзе, а тут імкнуцца будаваць нацыянальную ідэнтычнасць з дапамогай падзеяў 39 года. Гэта просто далёка, і я думаю, што значнай колькасці беларусаў, асабліва маладых беларусаў, не цікава. Так што, акрамя таго, шмат хто з беларусаў бывае ў Польшчы, ведае, якое становішча ў Польшчы, якія настроі ў Польшчы. Так што ўсёй гэтай рыторыкай, такой радыкальна антыпольскай, тут, думаю, поспеха проста не будзе. Гэта вось такі прыклад, калі ў адно вуха залятае, а з другога вуха вылятае. І пакуль вось тыя гады, што вось гэта святкуецца, і досыць пампезна святкуецца, і адзначаецца, у мяне не склалася ўражанне, што сапраўды гэтае свята, так званае свята, пусціла ў Беларусі сур'ёзныя карані. Спадар Александр, так уже завяршаючы так, можа, нашу сённяшнюю сустрэчу, сёння мы ў чаце трансляцыі ў нашай аўдыторыі пытаемся, ці вось змякчэнне санкцый для Белавіі, пра дэталі якой сёння стала вядома, што там 8 бойнгаў толькі будуць лятаць, і то в абмежаваную колькасць так, краінаў. Ці змякчэнне гэтых санкцый для Белавіі добра? Ну, вось тут ёсць 3 варыянты. Так, не ведаю, вельмі цікава варыянты. Так, размеркаваліся, зараз мы падсумуем. А што вы лічыце, ці гэта быў варты кошт 52 палітвязні за але агулам сделка палягала на 52 так, палітвязнях і змякчэнне санкцый для Белавіі, і на агул, наколькі гэта не то што маральна-этычны, так, а наколькі так, ну, наколькі сам такога кшталту дзіль, так, такога кшталту абмен, ён у 21 стагоддзі як бы ну, маральны і этычны, так, як нам да яго ставіцца. У 21 стагоддзі ў Еўропе пасля ўсяго таго, што мы бачылі, крах камунізму, крах дыктатураў, які назіраўся на пачатку 90-х, напрыканцы 80-х, это то, чаго не павінна было быць у Еўропе, дэмакратычнай Еўропе 21 стагоддзя. Ну, мы жывем у тыя часы, у якія жывем, нічога тут з гэтым не зробіш. Што тычыцца вось такіх сделак, канешне, з пункту гледжання і палітычнага, да і маральна-этычнага, яны досыць праблематычныя, таму што галоўнай мэты яны ўсё роўна не дасягаюць. Так, вось адбываецца гэты абмен палітзняволеныя на пэўныя санкцыйныя паслабленні, але фундаментальна ў Беларусі ж нічога не змяняецца. Вось з таго моманта, як прайшла гэтая сделка, у Беларусі з'явіліся новыя палітзняволеныя, былі новыя прысуды. І відавочна, што амерыканскі бок не ставіць такія ўмовы, каб у Беларусі скончыўся палітычны пераслед. Гэта адзін момант, то бок стратэгічна ніякіх сур'ёзных задач вырашана не будзе. Але калі паглядзець вось на тых палітзняволеных, якія выйшлі, як яны выглядаюць, якія жахі яны распавядаюць пра тых, хто знаходзіцца за кратамі, і тое, што яны, уласна кажучы, самі вытрывалі. Ужо той факт, што гэтыя людзі на волі, што яны вярнуліся да сваіх сем'яў, што яны захаваюць сваё жыццё, што яны не загінуць за кратамі, гэта ўжо вартая любых сделак. Так, гэта свайго кшталту сделка з д'яблам, але што тут рабіць, калі іншай магчымасці нет, і гэта адзіны шанец, каб выратаваць людзей, ну, прыходзіцца ісці на такія крокі. Що это нагадвае вызваленне сапраўды закладнікаў, як вось так, вымушаныя, напрыклад, вызваляць закладнікаў Хамас. Спадар Александр, дзякуй вялікі за тое, што далучыліся да нашай эфіру. Александр Фрыдман, гісторык і палітычны аналітык, быў з намі на відэасувязі.